Беларус Макс Корж узбудзіў усю Варшаву і не толькі Варшаву, яшчэ і Польшчу. Мы з гэтым будзем разбірацца. Магчыма, апошні з усіх, хто пра гэта нешта напіша, але мы будзем намагацца патлумачыць, што менавіта не так з пункту гледжання польскага і чаму увогуле з'явілася такая істэрыя, хаця падавалася б гэта звычайны канцэрт Макса Каржа, які мы бачылі ў Менску, у Рызе, у Празе і ў іншых гарадах. Вось, гэта падкаст зроблены ў Польшчы. Мы знойдзем палітыку нават у канцэрце Макса Каржа. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Кірыл, давай разбірацца. Па-першае, ты як чалавек, які, можна сказаць, вырас, стаўся ў Польшчы, ты ўжо маеш польскае грамадзянства. Распавядзі, што для палякаў не так з канцэртам Макса Каржа. Сябры, насамрэч, калі я бачу рэакцыі і з аднаго і другога боку, якія раскруціліся ў інтэрнэце ў апошнія некалькі дзён, то па-першае, хочу сказаць, што я сапраўды разумею, што так моцна стрыгерыла палякаў і польскае грамадства ў цэлым. А з іншага боку, я таксама разумею і наш бок. Гаворка пра тое, што ўсё ж такі я жыву ў Польшчы ўжо 20-ы год на дадзены момант. Я прыехаў сюды яшчэ дзецюком. Ось, і гэта быў 2006 год, калі інтэрнэт яшчэ не быў настолькі добра развіты, як цяпер. То бок на той момант мяне проста перасадзілі, ось, як сажанец, так, з аднаго асяроддзя ў абсалютна іншае, з поўным амаль што разрывам кантактаў з маім асяроддзем яшчэ ў Менску. То бок я адразу апынуўся сярод палякаў. 90% маіх знаёмых, амаль што ўсе гады майго жыцця ў Польшчы, гэта былі палякі. То бок мой менталітэт, насамрэч, як дарослай асобы, сфармаваўся ўжо тут у Польшчы. Таму, калі здарыўся гэты канцэрт і ў сеціва патрапілі першыя відэа, ось я адразу зразумеў, што гэта будзе сапраўды даволі моцны трыгер. І так яно і сталася. Але слухай, пра першае відэа яшчэ пагаворым. Давай крыху пра менталітэт. Вось, што для мяне музыка Макса Каржа? Гэта музыка, вось такая дваравая, раёнаў, просты пацан з Грушаўкі. Спявае пра сваё жыццё. Вельмі простае для такіх жа пацаноў. І дзяўчат, але, на мой погляд, у яго такая пацанская романтыка. Няўжо ў Польшчы няма такога? Вось распавядзі. І вось, сябры, насамрэч, такога ў Польшчы няма. То бок, увогуле, культура, субкультура спальных раёнаў у Польшчы, яна зусім іншая, чым у Беларусі, ва ўкраіне, Расіі і ўвогуле сярод расійскамоўнага асяроддзя краін былога Саюза. Насамрэч, я нават у Менску не асабліва меў сутычнасць з гэтай культурай. Дарэчы, яна ў той момант толькі-толькі пачала фармавацца. Так? Я з'ехаў з Беларусі, прабачце, у 2006 годзе і дарастаў я на Нямізе у Менску. То бок з завадскімі раёнамі, з Грушаўкай, Малінаўкай у мяне было супольнага насамрэч проста не так шмат. Ось, проста кожны з нас дарастае ў сваёй бурбалцы. Я маю вельмі шмат знаёмых палякаў і я ведаю, што іхняя вось гэтая субкультура дваравая, так, яна абсалютна розная. Дарэчы, мы з Максам у суботу былі пад стадыёнам перад пачаткам канцэрта. Вось мы абышлі вакол стадыёну, праходзілі праз вось гэтыя вялікія велізарныя натоўпы маладых людзей, часам ужо і не вельмі маладых, якія прыйшлі... У сэрцы маладых. Але ў сэрцы заўсёды маладых, канешне. Якія прыйшлі на канцэрт свайго улюбёнага выканаўца. І Макс бачыў маю рэакцыю, што для мяне гэта было нешта такое настолькі экзатычнае, што ў мяне проста сківіца звісала ніжняя. Бо я сапраўды ніколі не бачыў менавіта людзей, якія утасамляюцца менавіта з гэтай субкультурай у такой колькасці вялікай. Але слухай, па-першае, я б, напэўна, не назваў бы гэта субкультурай прям нейкай, але нейкай часткай культурнага коду, бо я яго таксама разумею. Я вырас у невялічкім горадзе, Верхнядзвінск, і у нас там таксама былі двары, былі вось гэтыя пацаны са двара. У нас на Нямізе, дарэчы, не было. Спецыфіка. Цэнтравых, так. То бок, гэта проста, для мяне гэта проста частка культурнага коду нават. Вось, мне падаецца, што кожны амаль чалавек, які вось вырас у Беларусі, ва Ўкраіне, як ты сказаў, у іншых краінах, былога гэтага Саюзу,
прасці господі, разумее, ну, прыкладна, што гэта? Ці сам вырас у такім, ці праходзіў шмат разоў каля гэтага? Усё ж такі, адкажы на пытанне, ці сапраўды ў Польшчы не так? Бо мне не верыцца, ну, мы не настолькі розныя быццам бы. Ведаеш, вось тое, што здарылася на Народовым у суботу, можна назваць як проста такое сутыкненне двух абсалютна розных светаў. Гэта як болгары і грэкі, так? Адзін на пытанне адказвае ківаючы, іншы на пытанне адказвае махаючы галавой, пры гэтым адказ аднолькавы, так? То бок ім дамовіцца паміж сабой цяжка. Палякі ніколі не бачылі вось гэтага сапраўды так выразна і ў такім, ну, ўсё ж такі сапраўды вялікім маштабе. Вось, і тут, дарэчы, хочу падкрэсліць, што гэта, канечне ж, ну, неверагодна крута, што беларускі выканаўца з Лунінца, з Грушаўкі, так, збірае ў Еўропе цэлыя стадыёны, на якія прыходзіць 70 000 чалавек. Так, то бок, Прычым, ці то за некалькі гадзінаў, ці то за некалькі дзён. За 5 дзён. Там розныя дадзеныя ёсць. Вось, таксама па колькасці людзей. Я бачыў ад 60 да максімальна 75. Польская, вось гэтая субкультура спальных раёнаў, яна сапраўды іншая. Бо, па-першае, у Польшчы нават менш вось такіх раёнаў шматпаверхавікоў. Вы гэта можаце пабачыць, дарэчы, у Варшаве. Забудова іншая таксама. Польшча не настолькі урбанізаваная краіна. Вось, усё ж такі... Так. У Польшчы жыве ў гарадах значна менш людзей адсоткава, чым, напрыклад, у Беларусі. У нас усё ж такі грамадства вельмі моцна зурбанізаванае, гэта таксама кладзе нейкі адпечатак, так, вось на культурным кодзе. На культурным кодзе і свядомасці маладых людзей на умовах, у якіх яны дарастаюць. Окей, я буду дапытваць далей, бо мне падаецца, што ўсё ж такі палякі знаёмыя з такой культурай. Таксама канцэрты Макса Каржа... Не асабліва. Таксама канцэрты Макса Каржа моцна параўноўваюць з футбольным двіжам, з фанацкімі сектарамі, бо гэта таксама актыўна, гэта таксама пераважна такая мужчынская, моцна мускулінная культура. ЗОЖ усе справы, фаеры, сцягі. Ну і проста сам Макс Корж, калі выступае на стадыёнах, ён заўсёды ў нейкіх футбольных цішотках ці клуба гэтага горада, ці ФК Лунінец, якога, мне падаецца, нават ужо не існуе, але вось гэта... Заўсёды ў ягоным сэрцайку. Гэта яго дань культуры роднога горада. Падаецца, што, ну вось з гэтай часткай Польшча знаёмая, бо ультрасы, фанаты ёсць у кожнага клуба. Але заўваж, яны не ўтожсамляюць гэта з музычнымі канцэртамі. Гэта па-першае. А па-другое, калі ультрасы, ось па-польску кажуць кіболя, яны таксама, ну, не асабліва у фаворы сярод грамадства агулам, таксама лічацца хуліганамі. Вось гэтая хуліганская культура, у яе таксама няма такога, ведаеш, усеагульнага прыняцця. Слухай, ну зараз будзе. Прэзідэнт Карэль Наўроцкі кажа, што гэта супер. Окей, я жартую. Да таго ж пазначу яшчэ адну вельмі важную рэч. Двіж вось гэты вакол Макса Каржа гэта частка менавіта расейска-моўнай культуры, пра якую польскае грамадства, паверце мне, не ведае амаль што нічога. За выключэннем нейкіх там людзей, які вось сядзяць моцна ў культурнай тэматыцы ці маюць нейкія кантакты з усходам. Агулам вось гэта вось жалезны занавес, які праходзіў па мяжы па рацэ Буг, так? Вось ён дагэтуль так і застаўся, прынамсі ў культурным значэнні, дакладна застаўся. Таксама, як, напрыклад, звычайныя беларусы мала што ведаюць пра польскую культуру. Вось распавядзі беларусам, напрыклад, не ведаю, з хойнікаў пра дыска-поло. Таксама ніхто не будзе ведаць, што гэта такое і якую важную частку, якую важную ролю гэта мае ў польскай свядомасці, так? Вось таксама і палякам. Звычайнаму паляку распавядзі пра нейкі двіж, стадзік разнесём і гэтак далей, і яны проста зробяць вось так. Я пра што? Вось, магчыма, калі ты кажаш пра жалезны занавес, гэтую заслону, мне падаецца, што тут пытанне прасцей. Вот тое, што ты сказаў напрыканцы, што мы проста не шмат ведаем пра культуру суседніх краін. Да, канешне. Бо, окей, мы можам ведаць... Але ведаеш нават не толькі пра культуру. Ты шмат ведаеш пра Літву? Не. Ну вось, акрамя таго, што наша. Окей, карацей, сапраўды, вось давай пра гэты культурны шок. Мы з табой чыталі, нават абменьваліся шматлікімі допісамі на Фейсбуку. Наколькі я разумею, што тут яшчэ пытанне ў тым, што быццам бы масавыя палякі, вось такія сярэднія кавальскі, першы раз зразумеў, ці адчуў, ці пабачыў
што ў Польшчы ёсць не толькі польская культура, і яна вельмі моцная і вельмі папулярная. Так, гэта абсалютная праўда, бо я думаю, што кожны паляк, вось калі запытаць варшавяка на вуліцы, ці шмат у Польшчы іншаземцаў, ён, канешне, скажа, што да, вось, што вельмі шмат, і давайце адсюль, так. Вось, то бок лічбы прыкладна круцяцца там 1 мільён, 2 мільёны, 3 мільёны. Але часцей за ўсё яны сутыкаюцца з паядынчымі асобамі, так? Вось кагосьці сустрэнуць у транспарце, храме ці яшчэ недзе там у працы, магчыма, сутыкнуцца. Але гэты канцэрт проста вельмі выразна у велізарнейшым маштабе паказаў палякам, што прысутнасць іншаземцаў у Польшчы гэта проста вельмі выразны факт. І што ў гэтых іншаземцаў ёсць таксама свая культура, якая адрозніваецца ад польскай. І вось гэта таксама вельмі моцны трыгер. Нават у Твітары ў мяне стужка на 50% дакладна польская. Вось я шмат там таксама і каментую, і таксама чытаю, і так далей, а таксама і ў іншых соцсетках. І я бачыў, што пісалі палякі. Для іх вельмі дзіўным было тое, што ўсё гэта расейскамоўнае. То бок тут першы фактар непрыняцця ўвогуле Расіі і расейскамоўнага. Гістарычная проста сцяна паміж гэтымі двума народамі і гістарычная варожасць. Гэта ўжо быў першы званочак з тых, якія вось прывялі да выбуху гэтай істэрыі. Пра вось гэту рускамоўнасць. Мы зараз яшчэ пагаворым пра істэрыю, чаму, на што трыгернуліся людзі. Але ўсё ж такі, ці правільна разумею, што Польшчы не вельмі размяркоўваюць вось рускаязычная, рускамоўная беларуская культура, там рускамоўная украінская культура. Увогуле, ці самі мы размяркоўваем гэта. Вось, напрыклад, вброшу, чыста вкід, не на разважанні. Вот для цябе Макс Корж, гэта беларуская культура ці не? Не, для мяне Макс Корж гэта феномен менавіта з беларускай культуры. Дарэчы, палякам вось другі званочак. Яны ўвогуле ніколі не чулі, хто такі Макс Корж. І гэта нармальна. Вось, але пры гэтым трэба разумець, што Макс Корж для вось агулам усходнееўрапейскага рэгіёну гэта сапраўдны культурны феномен. Сапраўдны культурны феномен, які аб'ядноўвае людзей сапраўды з вельмі розных краін. Вось калі мы былі па стадыёнам, я бачыў людзей са сцягамі Латвіі, са сцягамі Літвы, са сцягамі Славакіі. Малдова была. Малдова, канешне ж, была Румынія, таксама бачыў. То бок было вельмі шмат людзей з абсалютна розных краін. Дарэчы, палякі таксама былі. Калі мы праходзілі на сцэну, у чарзе я чуў польскую мову таксама. Я ўпэўнены, што, прынамсі, некалькі соцень палякаў на гэтым канцэрце дакладна было. І я бачу, дарэчы, каментары ад вось палякаў, якія былі на канцэрце. Яны былі ў шоку. Зараз перайдзем да вось гістэрыі гэтых кадраў, якія пабачылі людзі, але што хацеў бы сказаць, што канцэрты Каржа заўсёды адбываюцца менавіта так. І сам Макс Корж па шчырасці гэта ўсё шчыра падтрымлівае, прапагандуе, то бок калі паглядзець яго кліпы. Яшчэ раз, мне можа не падабацца эстэтыка, мне можа не падабацца агулам стыль нейкі, але разумею, і мне падаецца, што нават тое, што мы бачым, вось гэты сцягі тыпу фаеры, па шчырасці, яно, калі ты ўнутры, яно не успрымаецца зусім іншым. Так, я ведаю. Успрымаецца добра. Я быў на канцэрце, мне падаецца, што гэта быў адзіны канцэрт на Дынамо ў Менску, 19-й год, напэўна, Макс Корж. Былі фаеры, быў слэм вось гэты вялікі, было шмат зонаў слэму, але ты адчуваеш сябе бяспечна. Збоку можа выглядаць, што там проста Садом і Гамора, як пісалі ў газеце «Выборчай». Вось для мяне таксама на першы жутока, так, на першы погляд выглядала так, што там проста нейкая месілава. Вось. І што зараз там будуць морды біць адно аднаму. Але насамрэч агрэсіі паміж удзельнікамі там амаль што ўвогуле ніякай няма. То бок гэта такі нейкі, ведаеце, племянны транс. Яно сапраўды так выглядае. Адразу дадам дысклеймер, што зразумела, што злачынствы гэта дрэнна, але злачынствы, якія былі ў сувязі з канцэртам Макса Коржа, мне падаецца, гэта вельмі маленькі адсотак. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Вялікі канцэрт, 70 000 чалавек. Прэм'ер Туск ужо аб'явіў, што будуць дэпартаваны 63 чалавекі. Там надавалі штрафаў, агулам затрыманыя больш за 100 чалавек. Быў адзін чорна-чырвоны сцяг. Падаецца, што калі на маштаб 70 000 чалавек, там не так шмат было праблемаў. У першыя дні
ўсё выглядала так, што вось былі сапраўды некалькі відэа, 5-7 відэа, якія былі знятыя з узроўню танцполу. Вось, альбо сярод натоўпу, так? То бок вось пасярод гэтага слэму. Выглядала ўсё, ну, так, з польскага пункту гледжання, як нейкае дзікунства, шчыра. Пры гэтым увогуле не было бачна усяго стадыёну і што адбывалася на ўсім стадыёне. Ужо пасля, вядома, калі там людзі таксама, якія былі на канцэрце, вярталіся дадому і так далей, выбіралі відэа, дадавалі больш відэа ў соцсеткі, можна было пабачыць, увесь стадыён проста нармальна сябе павозіў. Вось усе гэтыя там 70 000 чалавек, усё было спакойна. Людзі танчылі, спявалі, але паводзілі сябе абсалютна адэкватна. І пры гэтым на гэтых відэа бачна вельмі невялікую частку людзей, гэта некалькі соцень чалавек, магчыма, пара тысяч, ось, якія слэміліся вось такімі потокамі, так, сярод натоўпу перад сцэнай. І вось і менавіта вось урыўкі відэа менавіта з гэтага слэму, яны вось так моцна падзейнічалі на свядомасць палякаў. Ну, давай так, мне падаецца, праблема нават не ў слэме, а праз тое, што мы пабачылі, якія сцэны. Што фанаты збіваюць з ног ахову, вядуць сябе дрэнна на стадыёне, там не паважаюць правілы і забаронены, быццам бы, я не разумею дакладна, быццам бы забароненыя сцягі, і ўсё, праз гэта пачаўся скандал. Бо шмат мужчын, маладых, іх сразу пачалі адпраўляць на фронт, куды яшчэ заўгодна. Там уже нават былы прэм'ер Лешак Міллер пачаў пералічваць, колькі дывізій можна сфармаваць з удзельнікаў канцэрту. Ён налічыў 6. Гэтых эпізодаў было ўсяго некалькі. Але чаму так моцна раскруцілася? І тут мы падыходзім да моманту, чаму гэта ўсё перарасло ў палітыку. Ось, і чаму ўжо спатрэбілася інтэрвенцыя падкасту, зроблена ў Польшчы. На гэтых відэа палякі змаглі пабачыць маладых людзей, якія трымалі ў руках сцягі ОУН-УПА. Чорна-чырвоныя сцягі. Ось, насамрэч бракавала толькі візіткі Яраша. І тут вось трэба проста патлумачыць. Гэтая тэма ізноўку з'яўляецца ў нашым падкасці, гэта тэма валынскай рызні. Трэба разумець проста, наколькі гэта балючая тэма для палякаў. Сапраўды неверагодна балючая. Прафесор Антоні Дудак, ось, якога я проста неверагодна паважаю і лічу адным з найлепшых гісторыкаў і палітычных каментатараў. Ось, і гэта мой такі вось гуру. Прафесор Дудак некалі тлумачыў, што вось гэтая лінія падзелу, якая вось тычыцца вось гэтага эпізоду украінскай гісторыі, яна настолькі па-рознаму успрымаецца палякамі і украінцамі, што пагадзіцца вось менавіта вось у гэтым пытанні, дарэчы, гэта адыходзячы ад валынскай рызні, агулам вось гэтага руху, так, нацыянальнага украінскага, што для украінцаў гэта частка іхняй гісторыі, якой яны ганарацца. Пры гэтым для палякаў вось гэтая сімволіка адразу раўняецца з той трагедыяй, якая здарылася на Валыні. Гэта абсалютна нармальна, што некаторыя гістарычныя падзеі ў адной краіне успрымаюцца адным чынам, у суседняй краіне іншым. Запытайце літоўцаў пра іх стаўленне да Юзефа Пілсудскага, напрыклад. Вось, яны вам раскажуць вельмі шмат чаго дрэннага. Пры гэтым для палякаў гэта безумоўны нацыянальны герой. Пры гэтым так, пры гэтым сцяг, вось менавіта гэты сцяг, няма непасрэднай забароны. Але гэта можна падцягнуць пад забарону сімволікі таталітарных рэжымаў. Пры адпаведнай інтэрпрэтацыі гэта падцягнуць сапраўды можна. Я ведаю, што нас глядзяць таксама шмат украінцаў. Даражэнькія сябры, просто, разумееце, што так склалася гістарычна. Ось, што такія сімвалы у Польшчы, на жаль, успрымаюцца, просто неверагодна варожа. І вось гэты, там, дарэчы, здаецца, мне быў адзін сцяг такі. Вось я хацеў пра гэта сказаць, што сцяг быў адзін. Там быў адзін хлопец, які зняў відос, як ён разгортвае так сцяг. І таксама гэта знялі яшчэ з трыбун з розных там ракурсаў, так? Дарэчы, гэты хлопец, здаецца, учора запісаў відэа з прабачэннямі, але шчыра не дапамагло. Вось я бачу, як усё далей варыцца, прынамсі вось у нацыяналістычных колах. А мне падаецца, што яно і не магло дапамагчы вось менавіта на такіх упэўненых. Акрамя гэтага, быў уже яшчэ адзін сцяг. Быў сцяг Украіны з нейкімі сімваламі. Окей, в суме 2 сцяга. Ён неяк называецца вільча хакі, неяк так воўчыя клыкі. Але я па шчырасці не ведаю, чаго гэта адзнака, ці нейкай... Я таксама не спецыяліст па гэтай сімволіцы, але прынамсі скажу, проста працытую амаль што тое, што пісалі ў польскім інтэрнэце, ў польскіх СМІ, што гэта нейкая сімволіка звязаная з нацызмам.
Вось ці там дакладна былі менавіта гэтыя сімвалы, я абсалютна не бяруся судзіць, вось, але прынамсі ўспрынята гэта было так. Окей, то бок давай крыху падсумуем вось гэтую частку. На што у выніку абурылася так шмат людзей? Адзін сцяг чорна-красны, адзін украінскі сцяг з незразумелымі сімваламі, тое, што нападалі на... Ну, окей, не нападалі на ахрану. Скажем на так, сектар. шарпаліся з ахранай. Нават адной жанчыне патрабілася дапамога. Адна жанчына-сцюард пацярпела. Вось. І ўвогуле відэа, як сцюарды, і не толькі сцюарды, дарэчы, і ўзброеныя аховы, і нават войска там было. Там былі ваенныя, здаецца, ці не. Мне падаецца, што гэта не ваенныя, але яны так выглядалі Так, выглядалі так канкрэтна. На відэо было бачна, што тых маладых людзей, якія пераскоквалі праз бар'еры, нават гэта не спыняла. Яны працягвалі шарпацца, вырывацца і гэтак далей. Ось. І гэта ўжо сапраўды падпадае пад парушэнне закону. Ось. Пры гэтым я бачыў меркаванні, вельмі шмат, дарэчы, меркаванняў ад людзей з вельмі ліберальнымі поглядамі. Палякаў, я маю на ўвазе. Вельмі ліберальных людзей з левымі поглядамі, ліберальных палітычных каментатараў, для якіх таксама гэта быў шок. Ось. Яны не прывыкшыя бачыць нешта такое на канцэртах. Для іх гэта адразу утажсамляецца практычна вось з найгоршым тыпам футбольных фанатаў. Ну, слухай, я магу і ад сябе дадаць, што мне падаецца, што тут не трэба глядзець на палітычныя погляды нават. Калі я бачу людзей, там жа была гісторыя яшчэ з канцэртам несанкцыянаваным да канцэрта Макса Коржа. Гэта таксама. На волі. І таксама, калі некалькі тысячаў чалавек збіраецца шуміць, усім перашкаджае, гэта дрэнна. Я таксама гэта дрэнна успрымаю. Я бачыў відэа, дзе бутэлькі з півасам ляцелі ў сцены на бульварах на Вісле, ось разбіваліся. І выглядала крыху так троху, скажем так, вельмі падобна да пагрому, які ўчынілі англічане ва Вроцлаве 2 месяцы таму. Яшчэ раз падкрэсліць, што агулам вось гэты вайб канцэртаў Каржа, ён 100% адметны ад іншых, але ён не дрэнны. Ён просто вось такі, які ёсць. Ён просто, прабачце, я таксама, у нас не шоу асуджаем, ось, мы просто, я спрабую, намагаюся патлумачыць пункт гледжання палякаў. Так, пры гэтым падкрэслю, што мы абсалютна не абмяркоўваем музычныя густа, ось, нават калі камусьці нешта не падабаецца, так у кожнага музычны густ свой. Таксама эстэтыка, што да эстэтыкі, у мяне таксама абсалютна няма пытанняў, так, то бок, калі людзі скажем так, не робяць крыўду іншым, то калі ласка, ось, рабіце, што хочаце. Вось я хацеў падсумаваць, што асноўныя прэтэнзіі быццам бы не ў тым, што была гучная музыка, не ведаюць абсалютна не. Правапарушэнні, руская мова, тое, што былі правапарушэнні і па-за стадыёнам, і на стадыёне, што хтосьці пастрадаў з-за ахроны. І сімволіка. Але пры гэтым я падкрэсліў, што сімволікі было ўсё ж такі мала. Літаральна 2 сцягі, якія не спадабаліся, але яны разляцеліся па ўсім Але проста, ведаеце, як яно працуе. Вельмі часта, вось менавіта, дарэчы, на футбольных стадыёнах, вось невялічкая група, якая складаецца з некалькіх соцен агрэсіўных ультрасаў, можа сапсаваць імпрэзу дзесяткам тысяч людзей. Вось. Прыкладна так яно выглядала і ў гэтым выпадку, насамрэч. Вось, і давай паабмяркоўваем, чаму так сталася. Я чытаў меркаванне свайго знаёмага, што проста вось не пашчасціла. Калі наганяюцца антыэмігранцкія настроі, калі адбыліся выбары, Туску патрэбна паказаць, што ён рашуча дзейнічае, дэпартуе вось некалькі чалавек, некалькі дзесяткаў чалавек. Увогуле ўся гэта антымігранцкая нагонка пасля выбараў толькі ўзмацнілася, хаця мы чакалі іншага. Ці гэта так? Я б не сказаў, што яна ўзмацнілася. Славамір Мэнсон апошні антымігранцкі твіт напісаў яшчэ ў ліпені. Прыкладна 2,5 тыдні таму. Кшыштаф Босак таксама. Яно наадварот нават крыху сціхае. Твіт, можа, і напісаў, але правёў... Апошнія 2 тыдні рэальна крыху пачало сціхаць. Я вось так і напісаў, дарэчы, у нашым сцэнары. Дрэнны таймінг. Бо гэта сапраўды здарылася 2 месяцы пасля выбараў, амаль што на піку, ці там на піку, ось калі шырэй казаць, антыэмігранцкіх настрояў, а тое вогнішча, якое тлілася, так, яно проста як бензінам падлілі, так, вельмі моцна разгарэлася адразу.
Таму, скажем так, гэта проста вельмі моцна супала вось з палітычнымі падзеямі ў краіне, з тым, што адбываецца ў грамадстве і з той вялікай напружанасцю, якая вось у польскім грамадстве адчуваецца апошнім часам. Ну, ёсць яшчэ такі фактар, што журналісты пачалі больш звяртаць на гэта ўвагу. Ось, я, дарэчы, едучы вось зараз у метро сюды ў парк, таксама чытаў вось такі артыкул, сёння раніцай быў апублікаваны на ўнеце, ось, пра вось гэты антымігранцкі настрой, што ўжо проста трэба за гэтым нешта рабіць, бо сітуацыя выходзіць з-пад кантролю, так, што ўжо абражаюць проста абсалютна невінных людзей. І ўвогуле трэба разумець, што адчуванні людзей, яны вельмі суб'ектыўныя. З аб'ектыўнасцю яны часта ўвогуле не маюць нічога супольнага. А ў людзей ёсць адчуванне стомленасці вайной, хаця она іх непасрэдна не датычыцца, але перакладанне, ведаеце, як працуе наша псіхалогія і чым карыстаюцца вельмі часта палітыкі. Знайсці вонкавага ворага, так? Знайсці вонкавага ворага, які адказны за твае беды. Ты маеш менш грошай, цэны выраслі праз тое, што вайна, праз тое, што іншаземцы ў краіне. Не можаш запісацца да лекара на заўтра, а праз месяц гэта таму, што іншаземцы ў краіне. І гэта такі вельмі просты адказ на вельмі шмат вельмі складаных пытанняў. Вось гэты канцэрт, ён проста вельмі дрэнна ўпісаўся вось у гэты патэрн з'яваў, які адбываюцца ў польскім грамадстве цягам апошніх, прыкладна вось года-двух. Але слухай, кароткае пытанне, ці ты думаеш, што не было б дэпартацый, пра якія заявіў Туск, калі быў іншы таймінг, ці былі б? Ведаеш, я думаю, што не было б дэпартацыі, калі б не, па-першае, не вот гэтая сімволіка. Ось, гэтая сімволіка стрыгерала проста вось той триггер, які ўжо быў, але ён бы так, ведаеце, рассмактаўся праз дзень-два. Але вось гэтая сімволіка, яна узняла такую высокую хвалю, што вынесла вось гэтае мерапрыемства і гэтую істэрыю аж на найвышэйшы ўзровень. Да прэзідэнта яшчэ не дайшло, але да прэм'ера учора ўжо дайшло. Ці не сутыкаліся з такім самі палякі? Ну, бо палякаў за мяжой шмат. Няўжо яны самі не хадзілі на польскія канцэрты дзесьці, не ведаю, у Лондоне, і там былі толькі палякі? Сутыкаліся. Адзінае, што не было такога маштабу. Бо Макс Корж — гэта такая Тейлор Свіфт. Прабач мяне, Макс. Ці Тейлор Свіфт. Так, выбачаюся і перад ёй, і перад ім адразу. Не было такога маштабу. Проста, няма такіх, здаецца, выканаўцаў польскіх, якія б маглі вось за мяжой сабраць столькі палякаў у адным месцы. Плюс яшчэ проста трэба разумець геаграфічнае палажэнне Варшавы, праз што тут вось могуць з'ехацца сапраўды проста вялікая колькасць людзей. Бо прыйшлі фанаты дакладна не толькі з Польшчы, так вось як мы казалі, з усяго рэгіёну з'ехаліся проста сотні, тысячы ці дзесяткі тысяч чалавек. Але палякі вось з такім незразуменнем і хейтам таксама сутыкаліся. Я вельмі добра памятаю, як, напрыклад, у Англіі адбываліся тут таксама польскія імпрэзы, ці то на свежым паветры, так, нейкія там оупен-эры, але яны былі меншыя ў маштабе, але ўсё ж такі. Ці нейкія імпрэзы ў польскіх клубах, якія там ёсць амаль што ў кожным больш-менш вялікім горадзе, напрыклад, у Англіі. І таксама здараўся хейт, таксама здараліся нейкія там непаразуменні, ці там нават сутычкі. На жаль, вось так яно працуе. Мы зараз праходзім праз вось прыкладна падобны механізм, праз які праходзілі палякі, будучы на захадзе, напрыклад. І зараз апошні блок чыста палітычны. Я ўжо пачаў накідваць пра Дональда Туска, пра дэпартацыі. Увогуле было дзіўна запісваць тык-ток з Дональдам Тускам і Максам Каржом у адным сказе. То бок, што мы бачылі? Канцэрт адбыўся ў суботу. Панядзелак раніца. Як падаецца, усе даехалі. Пачаўся працоўны дзень. Даехалі да офісаў, пачаліся твіты, пачаліся рэакцыі. Гэтая вось хваля, яна сапраўды так вельмі выразна нарастала. У суботу былі нейкія першыя відэа, першыя звесткі, такія пытанні палякаў у каментарах тыпу «What the fuck?». Ось. У нядзелю пачалі далучацца ўжо нейкія актывісты, там палітычныя партыі на сваіх аккаунтах пачалі нешта пісаць, напрыклад, партыя там Корвін ці канфедэрацыя таксама, канешне ж, Гжегаш Браун, ось і канфедэрацыя Короны Польскай. А у панядзелак ужо проста выбухнула сапраўды вельмі моцна. Трэба ведаць, па-першае, што справа дайшла на самы верх. То бок учора, у аўторак, вось мы здымаем у сераду, пра гэта ўжо выказваўся Дональд Туск. У панядзелак у навінах усіх галоўных тэлеканалаў
гэтая тэма была адной з 2 ці 3 галоўных. То бок, ну разумееце, рэзананс быў просто неверагодна вялікі, пра гэта ведалі ўсе. Дарэчы, у Варшаве, ну а я ўсё ж таки працую з жывымі людзьмі, у абсалютнай большасці з палякамі. Мяне просто зацкавалі ўжо гэтым пытаннем. Ну, пры гэтым без агрэсіі, без негатыву. Мяне просто пыталіся, што такое там здарылася і чаму так. Вось, і я з пазіцыі чалавека, які ўсё ж такі нарадзіўся ў Беларусі, спрабаваў прынамсі неяк патлумачыць людзям, што ну, нічога сверхдрэннага не адбылося і што там calm down, please, так? Кирилл эксперт по Максу Коржу. Так, і цяпер стаўся яшчэ экспертам по Максу Коржу. Вось, але, ну, прызнаюсь шчыра, мне самому трэба было таксама пачытаць, паглядзець шмат, каб таксама лепш зразумець вось, гэты феномен просто насамрэч культурны. Скончылася ўся справа, ну, я спадзяюся, што скончылася. Тым, што так, Дональд Туск учора аб'явіў, што 63 асобы, 57 грамадзян Украіны і 6 беларусаў будуць з Польшчы дэпартаваныя. Пры гэтым дэпартацыя не азначае адразу, што ў наручніках на мяжу, ім проста дадуць паперак, што вы павінны выехаць. Вось, і калі дабравольна не выйдуць, тады ўжо будуць наручнікі і на мяжу. А там даецца нейкі срок, тэрмін? Там, здаецца, можна 2 тыдні нават на апеляцыю маеш, калі я добра памятаю. Вось, то бок ты можаш яшчэ абскардзіць гэтае рашэнне. Што цікава, вось учора ўжо назіраў рэакцыю таксама беларусаў на гэтай дэпартацыі. Бо я вельмі шмат бачыў абурэння ў стылі, што у Польшчы ўвялі рэжым часам не да законаў. Ведаеце, я вось учора ўвесь дзень і сёння таксама яшчэ раніцай намагаўся знайсці афіцыйную статыстыку, каб быў нейкі там вось дакумент, за што дакладна зрабілі менавіта тыя людзі, якія будуць дэпартаваныя з Польшчы. Бо вельмі шмат людзей проста атрымалі штрафы. І на гэтым для іх усё скончылася. У СМІ пісалі, што гэта людзі, якіх затрымалі за першае наркотыкі, а другое, бойкі з паліцыяй і фізічны гвалт у стасунку да аховы і арганізатараў канцэрта. І трэці, гэта сімволіка. Пры гэтым дэпартацыя, ёй займаецца менавіта Міністэрства ўнутраных спраў, а дакладна дэпартамент па справах іншаземцаў, то бок ужынду справ цудзаземцаў. Так. І яна праходзіць ужо пасля таго, як суд вынес рашэнне, там, ці чалавек здзейсніў злачынства, ці не здзейсніў. Давай крыху пра рэакцыю СМІ. Мы уже распавядалі, што хтосьці параўноўваў з камедыяй Данте, але мне падаецца, што вось за першым вось гэтым нейкім шокам, тыпу там нейкая вакханалія адбывалася, далей пайшлі, ну я б сказаў, што такія сюжэты, якія ігралі нам у плюс. Вельмі адэкватныя. Я глядзеў канал Zero, хаця быццам бы гэта больш правая такая, цэнтра правая, можна па-рознаму ацэньваць, так. Але ўсё ж таки это хутчэй я там староннікі ПіС канфедэрацыі глядзяць і сюжэты ў такім тоне. Але там сказалі, слухайце, давайте не разганяць. Так. І вельмі выразна падкрэслілі. Так. Да. Добрае стаўленне да беларусаў, украінцаў, гэта важна, не трэба сварыцца, так, парушаць закон нельга, але ўсё ж таки гэта адносіны, мы жывем разам, давайте з гэтым неяк жыць далей і, там, не ведаю, супрацоўнічаць, жыць дружна, як кажуць. Вось, для мяне гэта было здзіўленнем. Таксама я глядзеў навіны ТФУП, у Пальсаце і у ТФУН, і там таксама тон навінаў быў вось прыкладна такі самы. Так, паінфармавалі пра тое, што там былі нейкія правапарушэнні, але пасля вось так 80% сюжэту, так, таймінгу сюжэту былі прысвечаны таму, каб патлумачыць палякам, што гэта такое, што за феномен Макса Коржа, хто такі Макс Корж і чаму ён збірае цэлыя стадыёны. Просты хлопец з Лунінца. Тут рэакцыя польскіх СМІ была, ну, сапраўды крутой. Адзінае, што я не глядзеў Рэпубліку. Вось, прызнаю шчыра, у мяне не хапіла нерваў і часу. Я таксама не глядзеў па Вось, Рэпубліку я, на жаль, не паглядзеў. Але, прынамсі, вось у іншых СМІ трэба аддаць ім належнае, яны паспрабавалі і на мой погляд зрабілі гэта добра. Ось, яны сапраўды паспрабавалі патлумачыць, паказаць усё нармальна, у пазітыўным ключы перадусім. Давай пагаманім вось на якую тэму. Ці будуць з гэтага нейкія наступствы для нас, для мігрантаў у Польшчы, беларусаў, украінцаў? Бо я бачу шмат каментароў, шмат пастоў пра тое, што, калі ласка, не трэба думаць, што ўсе беларусы такія, ці былі нават каментары беларусаў на польскай мове, што
палякі, не думайце, што ўсе беларусы такія, нам самім там прыкра праз тое, як паводзяць сябе тыя, хто парушаюць закон. Ці будуць наступствы? Я таксама бачу бульбасрач, як это у нас заведзена звычайна, пра тое, што калі што нават нехта, хто прынамсі ў нейкай ступені, нават чутачку крытыкуе тое, што там адбылося, то ён адразу нейкі там белы палітошнік, антыбеларус і ўвогуле там протапаляк, Польскі агент. выкрэсліваем адусюль. Калі затрымалі некалькі чалавек за тое, што яны прыйшлі з наркатой на канцэрт, гэта дрэнна. Я спадзяюся, што нікому гэта тлумачыць не трэба. Гэтыя людзі здзейснілі правапарушэнне. Вось, пры гэтым даволі сур'ёзнае, дарэчы. І іх не пасадзілі. Вось, ім выпісалі проста вялікі штраф і дэпартуюць. Ось, яшчэ лёгка насамрэч аддзелаліся, так? Ну, па сутнасці. Калі нехта б'ецца з паліцыяй, то чаго вы чакаеце? Гэта таксама правапарушэнне. Тыя людзі, якія здзейснілі правапарушэнне, проста нясуць адказнасць згодна з законам. Ніякага рэжыму часам не да законаў тут няма. Калі дэпартуюць кагосьці толькі за тое, што ён, не ведаю, піў піва пад стадыёнам, баначку піва, то ну, гэта, канешне, перабор. Ось, але такой статыстыкі нідзе няма, мы яе не бачылі. Ось, пры гэтым я бачыў, што людзі там сапраўды спажывалі алкаголь, бо было даволі горача, і паліцыя, па шчырасці, не асабліва звяртала на гэта увагу. Ось, трэба таксама аддаць ім належна. Таксама мы з табой бачылі працу паліцыі. Яны, ну, прынамсі, у той момант, яшчэ вось там за гадзіну-дзве да пачатку канцэрта, яны паводзілі сябе вельмі ветліва, ось, вельмі паблажліва. І сапраўды было вельмі спакойна. Ці думаеш ты, што будуць нейкія наступствы для беларусаў, якія жывуць у Польшчы, ну і для украінцаў? Не, па шчырасці, сябры, вось, дарэчы, тая рэакцыя ўладаў польскіх. Ці ёсць у гэтым папулізм? Канешне. Ці ёсць у гэтым нейкая там, скажам так, паказуха? Канешне. Вось, польскім уладам таксама было важна паказальна паказаць сваім грамадзянам, што яны дзейнічаюць, хутка рэагуюць, таму нейкі элемент паказальнасці ў гэтым, ну, канешне, ёсць. І нават вось тая падзяка публічная Дональда Туска суддзям, паліцыі і гэтак далей, гэта таксама нармальна для гэтай краіны. Так было пры кожнай уладзе. Бо гэта ўпісваецца ў агульны падыход польскага грамадства, які вось гучыць мурам за польскім мундурам. Ось, то бок падтрымка сваіх службаў, падзяка ім, ну і гэтак далей. Ну, гэта насамрэч таксама нармальна. Бачыць у гэтым нешта антыбеларускае не трэба. Ці будуць наступствы нейкія пастаянныя? Не. Ці паўплывае гэта на абвастрэнне чагосьці там? Здаецца мне, не. Адзінае, што, магчыма, канцэрта Макса Каржа ў Варшаве ўжо больш не будзе. Ось, але хто ведае, можа міне 2-3 гады, настрою на грамадстве зменіцца, і ён зноў зможа прыехаць і парадаваць сваіх фанатаў выступам на стадыёне. Ось, час пакажа. Але гісторыя з канцэртам Макса Каржа будзе там як выкарыстоўвацца як чарговы аргумент сярод іншых, сярод масы іншых, вось менавіта ў гэтых нацыяналістычных колах антыэмігранцкіх. Ці пагоршыць гэта значна сітуацыю? На маю думку, не. Праз некалькі дзён, тыдзень, магчыма, пару тыдняў, 95% польскага грамадства забудуцца пра тое, што такі канцэрт меў месца. Проста трэба яшчэ разумець адну рэч. Тое, што зараз трывае ў польскай палітыцы, яно называецца каментатарамі сезон огурковы. Так, агурковы сезон. То бок, калі ў палітыцы звычайна адбываецца значна менш розных здарэнняў, увогуле людзі на вакацыях, і таму гэтая тэма выстреліла проста яшчэ мацней. Тут вось таксама гэта проста трэба вярнуцца да пытання таймінгу. Ось, але нейкіх сур'ёзных наступстваў я дакладна тут не бачу. Але слухай, я б хацеў скончыць пазітывам. Мне падаецца, што вельмі крута, што такі канцэрт адбыўся. Думаю, што можна ганарыцца простым пацаном Максам Каржом з Лунінца, які сабраў 70 000 у Варшаве. Біток за... Ці Саладуха збярэ 70 000 у Варшаве? Гэта вельмі крута, нас шмат, канцэрт адметны. І я думаю, што гэта, дарэчы, нагода для шмат якіх дыскусій абмеркаванняў, гэта таксама добра. І я думаю, што гэта добрая нагода, каб нам, мігрантам, больш разумець польскую культуру, а палякаў больш разумець нашу культуру. Каб увогуле мігрантам
лепш разумець палякаў і разумець, напрыклад, што некаторыя сімвалы, напрыклад, палякаў могуць трыгераць, так? І таксама нагода проста палякам, што не толькі мігранты павінны інтэгравацца з палякамі, але і палякі з мігрантамі таксама. Гэта дзейнічае ў два бакі і павінна праходзіць адначасова. Вось я таксама хацеў сказаць пра гэта ўзаемапранікненне, не ведаю, культур, Дакладна. кантэкстаў. Мы, падаецца, разам чыталі вось пост аднаго польскага журналіста, што сапраўды ў Польшчы вось стварылася увогуле іншы кантэкст мігранцкі, які мясцовыя дрэнна разумеюць, і з якім яны не сутыкаюцца, і гэта сапраўды некалькі асобных сусветаў. Прычым я ўпэўнены, што ў іншых народаў і культураў таксама ёсць свае сусветы. Абсалютна таксама. Чаму я ўпэўнены, што з цягам часу гэта ўсё неяк будзе зглажвацца, так? Бо вось ведаеце, гэта як у закаханай пары. Першы час матылі ў жываце, ось букетики, кветачкі, цукерачкі і гэтак далей. Прайдзе пару гадоў, і людзі пачынаюць грызціся паміж сабой, бо пачынаюць заўважаць мінусы характараў, мінусы паводзінаў сябе, і гэта цягнецца парачку гадоў. І праз парачку гадоў альбо людзі разыходзяцца, альбо настолькі прыціраюцца да сябе, што могуць жыць разам 50 гадоў. Ось таксама прыкладна і тут. Пачынаецца сапраўднае каханне. І я думаю, што мы ідзем да гэтай стадыі. Вось. Я ўпэўнены, што з цягам часу ўсё будзе значна лепш. Бо, напрыклад, паміж палякамі і англічанамі ўсё гэта сцёрлася. Але месца палякаў занялі цяпер румыны, бо яны пачалі прыязджаць у Англію значна пазней за палякам. І ў іх таксама, вось калі палякі ўжо асіміляваліся, інтэграваліся у абсалютнай большасці з брытанскім грамадствам, то румыны жывуць у паралельным сусвеце. У іх свае стаматолагі, свае крамы, яны ходзяць там у свае садкі да сваіх праўнікаў і гэтак далей, і гэтак далей. Але гэта ўжо тэма для іншага падкаста. Я б сказаў, як бы ён называўся на румынскай, але я не ведаю румынскую мову. Дзякуй, што паглядзелі. Гэта быў спецвыпуск, зроблены ў Польшчы. Калі ласка, падтрымлівайце нас лайкамі, каментарамі, усім чым заўгодна, і прыходзьце да нас на сустрэчу афлайн 30 жніўня 15:00. Уся інфармацыя ёсць у апісанні і паўсюль у нашых соцсетках. Так, сябры, мы ўпершыню будзем ладзіць сустрэчу ў Варшаве на менавіта беларускай мове. Сустрэча прысвечаная таму, што напрыканцы жніўня будзе гадавіна нашага з Максам падкасту. Ось мы вельмі і вашага таксама падкаста. Мы будзем вельмі радыя пабачыць вас на гэтай сустрэчы, таму калі ласка, прыходзьце, бераце сваіх сяброў, знаёмых, прыходзьце цэлымі сем'ямі. Давайце адсвяткуем гадавіну, зробленую ў Польшчы разам. 30 жніўня о 15 гадзіне усю інфармацыю вы знойдзеце ці на нашым канале, ці ў нашых з Максам соцсетках. Да сустрэчы!